Паглядзіце, калі ласка, вось на гэту карцінку. Што гэта? Нейкая кніжэнцыя пра коней. Якіх коней? Вы назву прачытайце. Зноў твои тэрміны дурацкія. Давай лепей пра коней, калі пра катоў не можаш. Якія коні, боўдзілы? Гэта ж Канстытуцыя Беларусі 1994 года. Недасканалая, але прынятая выбраным парламентам у тым далёкім 94 годзе, а пасля адабраная у нас аўтарытарным рэжымам. І вяртанне свабоды ў Беларусь для нас, сучасных беларусаў, моцна звязанае сімвалічна з вяртаннем той Канстытуцыі 94 года. Ох, дык сёння па-жывому пройдземся. Ой, пра Зянона Станіслававіча раскажаш. Не, мы гэту тэму неяк пазней разбярэм. Тут я толькі хацеў сказаць, што дзіўным чынам у нашай гісторыі ўжо была падобная сітуацыя цэлых 200 год назад. Давайте сёння пагаворым пра Канстытуцыю 3 мая 1791 года, яе прыняцце і значэнне. Чым была Рэч Паспалітая ў канцы 18 стагоддзя? Па-першае, гэта была дзяржава, якую ўжо адзін раз падзялілі паміж сабой суседзі. У 1772 годзе Расія, Прусія і Аўстрыя паадкусвалі сабе па добраму кавалку землі ў Польшчы, Беларусі і Украіны. Па-другое, гэта была дзяржава, дзе амаль усё звязанае з уладай было падпарадкавана расійскай імператрыцы Кацярыне II. Кароль, магнаты, сенатары усе сядзелі на заробку ці на хабары ў пецярбургскага двара. А соймы, якія збіраліся раз на 2 гады і былі выяўленнем рэальнай палітычнай волі народа, лёгка зрываліся праз шляхецкае права ліберум вета. Спадзяюся, не трэба тлумачыць, што гэта такое? Нешта лівернае, італьянскае. Напэўна, кілбаса нейкая. Не, коцікі, гэта не кілбаса. Ліберум вета – гэта такая традыцыя была ў Рэчы Паспалітай, у адпаведнасці з якой усе рашэнні на сойме павінны былі прымацца адзінагалосна. Гэта значыцца, што адзін шляхціч мог заблакаваць прыняцце любога рашэння на сойме. І такім чынам, на жаль, вельмі шмат соймавых рашэнняў зрывалася цягам 17 і 18 стагоддзяў. І вся гэта гісторыя з хабарамі, сарванымі соймамі, ліберум вета цягнулася некалькі дзесяцігоддзяў, пакуль у 1788 годзе не здарылася нечаканае супадзенне фактараў, цэлы клін чорных і белых лебядзей. У той час Кацярына II вяла вайну супраць Турцыі, і справы яе ішлі так сабе. Таму яна пагадзілася на угаворы караля Рэчы Паспалітай Станіслава Аўгуста Панятоўскага, свайго былога каханка, на тое, каб наступны сойм Рэчы Паспалітай правесці без ліберум вета. І такім чынам даць магчымасць шляхце прагаласаваць за удзел войскаў Рэчы Паспалітай у вайне супраць Турцыі. Дарагі дзённік, я сёння неверагодна шчаслівы. Кацярына нарэшце сказала мне так. Толькі гэта не тое, пра што ты падумаў, мой распутны дзённік. Яна пагадзілася, каб мы выправілі нашае войска на Турэччыну. Нарэшце я змагу памерыць свой новы даспех. Хаця я ў яго ўжо не ўлажу. Ладно, тады адпраўлю гетмана Браніцкага, хай ён скача ў стэп. Але, як гэта часам бывае ў гісторыі, выбары прынеслі вялікія сюрпрызы. У народзе спела моцная незадаволенасць каралём, агулам усім станам дзяржавы. Усё прададзена маскалям, войска няма, павагі няма. Асабліва бушавала маладое пакаленне, якое вырасла ўжо на творах французскіх энцыклапедыстаў Руссо і Дідро і прагнула рэфармаваць краіну. На павятовых сойміках, як у Польшчы, так і ў ВКЛ, нечакана спрэс перамаглі апазіцыйныя каралю дэлегаты. І перапоўненыя рашучасцю рэфармаваць усё налева і направа, яны паехалі ў Варшаву ў восень 1788 года. Дарагі дзённік, адзін раз у жыцці я дазволіў гэтыя дэмакратычныя выбары. І што ты думаеш? Нас, паходу, чакаюць гарачыя дзянькі. Адзінае, што радуе, за мной стаіць Кацярына. З ёй мяне ніхто нікуды не пасуне. У Варшаве масла ў агонь падліў яшчэ і прускі кароль Фрыдрых Вільгельм II.
Ён праз свайго пасла на соймавым паседжанні прачытаў ліст, у якім абвесціў, што падтрымае змаганне шляхты Рэчы Паспалітай супраць тыраніі Кацярыны II. Шляхта проста ашалела ад шчасця. На іх баку аказаўся адзін з буйнейшых манархаў Еўропы. Шляхта настолькі ўзрадавалася, што нават забылася спытацца, што за гэта Фрыдрых хоча. Дарма. Але ж Фрыдрых, але ж шэльма! Дарагі дзённік, я ж да яго з усёй любоўю, я нават бульбу іхнюю прускую пакаштаваў. І што? Шок, я такога не чакаў. Падтрымка Фрыдрыха, слабасць Кацярыны, адсутнасць ліберум вета цалкам развязвалі рукі шляхце. Упершыню за некалькі дзесяцігоддзяў яны маглі прымаць рашэнні, якія хочуць, якія будуць карысныя іх дзяржаве. І тут пачалося проста свята дзяржаўных рэформ. У гэтай шляхты то святы, то рэформы, абы не рабіць. Там Расія дыхае ў карах, лепей бы войскам заняліся. А яны і заняліся. Першай жа рэформай сойма было павелічэнне колькасці войска Рэчы Паспалітай да 100 000 чалавек. Пасля ўтварылі цывільна-парадкавыя камісіі. Гэта, па сутнасці, першы нармальны цэнтралізаваны орган кіравання на месцах. Далей была створана камісія па рэформе горада, камісія па рэформе яўрэйскай супольнасці. Дарэчы, абедзве гэтыя рэформы ініцыявалі прадстаўнікі ВКЛ, канцлер Яўхім Літавар-Храптовіч і пінскі пасол Мацей Бутрумовіч. І толку ад гэтых камісій. От жа праўда, абы гультаям не рабіць. А вось не скажы. Мяшчанская рэформа давала шмат новых правоў мяшчанам і ў некаторых пунктах нават зраўнівала іх правы з правамі шляхты. А яўрэйская рэформа паспрабавала выцягнуць яўрэяў з кагальнай сістэмы і такім чынам зрабіць іх часткай супольнасці Рэчы Паспалітай. Агулам рэформаў было вельмі шмат. Шляхта разумела, што гэта унікальны шанец памяняць ход гісторыі, таму старалася прыдумляць новыя і новыя магчымасці для сваёй дзяржавы. Рэформаў было так шмат, што нават было прынята рашэнне прадоўжыць сойм на 2 гады. Таму ў гісторыю гэты сойм увайшоў як вялікі альбо 4гадовы. Дарагі дзённік, шчыра табе скажу, я задаўбаўся. 2 гады ў гэтым зале я праседзеў на гэтым нязручным троне, а сёння аказалася, што яшчэ 2 гады трэба будзе сядзець. Але вот шчыра табе скажу, без Кацярыны неяк лягчэй дыхаецца. Я нейкую свабоду раптам адчуў. Я сам не магу зразумець гэтае пачуцце. Як гэта сфармуляваць? Нейкая невыносная лёгкасць быцця. Дарэчы, добрая назва для кніжкі была б. Але чым далей ішоў сойм, тым больш прадстаўнікі патрыятычнай партыі, так умоўна называлі прыхільнікаў рэформ, разумелі, што асобнымі рэформамі краіну не выратуеш. Патрэбная рэформа самой сістэмы кіравання дзяржавы, яе асноваў. І вось тут пачыналіся складанасці. За павелічэнне войска з задавальненнем галасавала ўся шляхта, ад ветэранаў да маладняка. А вось ідэі аб зменах базавых аснов дзяржавы выклікалі ў старэйшага кансерватыўнага пакалення непрыняцце. Бо на чым трымаецца Рэч Паспалітая? На слонах? На кітах? Ты ще скажы, на катах. Ну так, на 3. На шляхце, на ваярах, якія кроў прыліваюць за краіну. Шляхта – аснова дзяржавы, а гэта значыцца, што яна павінна мець права выбіраць караля, бунтаваць супраць караля, зрываць соймы сілай аднаго голаса, бо гэта яе права. Але так выходзіла, што выбранасць караля і ліберум вета якраз і прыносілі найбольш бедаў дзяржаве. Патавая сітуацыя. Канфлікт пакаленняў, як гэта часта бывае, мог затармазіць развіццё ўсёй краіны. Аднак лідары патрыятычнай партыі вырашылі не адступаць і выбралі тактыку паціху гнуць сваю лінію. Яны сабралі патаемную невялікую каманду рэфарматараў, якія і мусілі падрыхтаваць дакумент, які б упарадкаваў новыя асновы дзяржаўнага кіравання Рэчы Паспалітай. Патаемная група збіралася ў Радзівілаўскім палацы ў Варшаве. Ён, дарэчы, захаваўся на кракаўскім прадмесці. Алахамора! Што? Ай, ты ўжо стары не зразумееш. Лідарамі групы былі надворны маршалак ВКЛ Ігнацый Патоцкі, ксёндз і філосаф Гуга Калантай, магнат Адам Чартарыйскі. Таксама ў яе ўваходзіў літвінскі пісьменнік і журналіст Юльян Урсын Нямцевіч. Ягоны палац у Скоках захаваўся да нашых дзён пад Берасцем. У 1790 годзе здарылася нечаканае.
Кароль Станіслаў Аўгуст Панятоўскі пасля сур'ёзнага канфлікту з каралём прускім раптам выйшаў на сувязь з патрыётамі і зацікавіўся іх праектам канстытуцыі. Пераход караля на бок патрыятычнай партыі вельмі моцна памяняў расстаноўку сілаў. Цяпер патрыёты маглі ў сойме планаваць нешта сур'ёзнае. Дарагі дзённік, я шчыра хачу табе сказаць, я моцна расчараваны. Я думаў, у нас усё сур'ёзна, а Фрыдрых падмануў. Ведаеш, хацеў адабраць у нас Торунь, а там жа пернікі. Я чуў нейкую дзіўную сімпатыю да гэтых патрыётаў. А ты ведаеш, яны такія мілыя, яны хочуць зрабіць спадчынную манархію. Чаму я раней іх не заўважаў? Зімой і вясной 1791 года паміж Радзівілаўскім палацам і каралеўскім замкам пачалі актыўна бегаць кур'еры, прыносячы ўсё новыя і новыя праўкі да асноўнага дакумента. Работа вялася патаемна, але вельмі плённа, бо ў красавіку ўжо ўсё было гатова. Тэкст канстытуцыі быў падрыхтаваны і ўзгоднены з каралём. Але праблема заставалася тая ж самая. Было зразумела, што кансерватыўная шляхта не прыме канстытуцыю. Таксама маглі запратэставаць і паслы ВКЛ, бо Вялікае княства ў тэксце канстытуцыі агулам не ўзгадвалася. Пра гэта мы яшчэ скажам. Тады патрыёты вырашылі пайсці на хітрасць. У красавіку усе паслы сойма раз'ехаліся на велікодныя святы па дамах. Быў перапынак. Маршалак сойма Станіслаў Малахоўскі паставіў пытанне па разглядзе новай канстытуцыі ў сойме на 5 мая, калі паслоў яшчэ не было ў Варшаве. А патрыёты папярэдзілі пра паседжанне толькі сваіх прыхільнікаў, якія павінны былі даехаць. Што ж гэта за патрыёты? Гэта ж падман, хлусня. Відаць, і перамаглі яны элегантна, з працэнтам больш за 80. Гэты сюжэт у гісторыі канстытуцыі сапраўды такі крыху слізкі, пра яго часта ўзгадваюць. Але з іншага боку, фармальна ўсё было па правілах, таму што гэта была звычайная справа, калі не ўсе паслы прысутнічалі на паседжаннях. Ага. Лідія Міхайлаўна таксама так заўсёды казала. Так, але тут было адно важнае адрозненне, і я пра яго пазней скажу. Але нехта з кансерватараў усё ж даведаўся пра інтрыгу патрыётаў. І з Варшавы ва ўсе бакі паскакалі ганцы з заклікам да паслоў хутчэй вяртацца на сойм. Разумеючы, што ініцыятыва сыходзіць з іх рук, Малахоўскі і Патоцкі вырашылі дзейнічаць актыўна. 2 мая яны паставілі паседжанне па разглядзе справы канстытуцыі на наступны дзень, 3 мая 1791 года. Дарагі дзённік, сёння, 3 мая, я прачнуўся, прыняў ванну, 100 грам каньяку і выпіў кубачак кавы. Але рукі ўсё адно трасуцца. Зараз я пайду ў сенатарскую залю і зраблю тое, чаго ніколі не рабіў. Будзь мужиком. Это я сабе, дарагі дзённік. І вось 3 мая 1791 года у 11 гадзін у сенатарскай зале каралеўскага палаца сабралася 189 дэпутатаў. Кароль сказаў пранікнённую прамову і заклікаў дэпутатаў прыняць урадавую уставу. Так канстытуцыя называлася афіцыйна. Большасць паслоў канстытуцыю падтрымала. Пасля галасавання ўсе паслы вялікай працэсіі перайшлі з палаца ў касцёл святога Яна, дзе адбылося урачыстае набажэнства. Якраз гэты момант намаляваў на сваёй знакамітай карціне Ян Матейка. А чаго тых двух на руках нясуць? Яны што, самі не хацелі ісці? Не, там ўсё наадварот. Гэта 2 маршалкі сойма. Станіслаў Малахоўскі і Казімір Нестар Сапега. Ад іх рашэння шмат чаго залежало. Яны канстытуцыю падтрымалі, таму іх нясуць на руках. Відавочна, што калі кансерватыўныя паслы пачалі вяртацца з вакацый, то ў іх уся гэтая сітуацыя выклікала вялікае абурэнне. Яны пачалі пісаць скаргі, спрабавалі правесці перагаласаванне, але ўсе іх ініцыятывы сыходзілі ў пясок, бо народ горача падтрымаў канстытуцыю. Уся Варшава святкавала. Гэта была вялікая радасць. Усе віншавалі адзін аднога. І было відавочна, што людзі падтрымліваюць новую канстытуцыю. Што ж такога добрага было ў гэтай канстытуцыі? Вельмі шмат чаго. Па-першае, дакумент уводзіў канстытуцыйную манархію. Па-другое, гэту самую манархію ён рабіў спадчынай. Да гэтага караля ў Рэчы Паспалітай выбіралі. Па-трэцяе, ён нарэшце адмяняў ліберум вета. Па-чацвёртае, ён уводзіў раздзяленне ўлады на заканадаўчую, выканаўчую і судовую. Па-пятае,
па канстытуцыі фарміраваўся ўрад, які выбіраўся соймам. Па сутнасці, гэта была другая пасля амерыканскай паўнавартаснай канстытуцыя як асноўны дакумент краіны. Зрэшты, было ў канстытуцыі і шмат іншых новаўвядзенняў. Карацей, людзям спадабалася. У канстытуцыі была надзея. І на самім сойме і пасля на павятовых сойміках ідэі новага дакумента ўсюды перамагалі. Прычым нашыя продкі ў Вялікім княстве падтрымлівалі канстытуцыю асабліва актыўна. Ты ж казаў, што ў канстытуцыі не было ВКЛ. Чаго яны радаваліся? Ага, так, у асноўным дакуменце не было. Патрыёты проста баяліся, што гэта складанае пытанне зацягне абмеркаванне ў багну. А вось калі зразумелі, што дакумент прыняты народам, паслы селі і ў кастрычніку 1791 года прынялі дакумент пад назвай «Узаемныя заручыны абодвух народаў», дзе і прапісалі сістэму кіравання ВКЛ і яе ўзаемаадносіны з Польшай. Па выніку літвіны нават выйгралі ў сваіх правах. Але ўсеагульная радасць працягвалася нядоўга. Прыняцце канстытуцыі вельмі моцна напружыла Кацярыну II. Зусім нядаўна, пасля прыняцця падобнай канстытуцыі ў Францыі, там усёй каралеўскай сям'і паадрубалі галовы. І, відаць, старой імператрыцы таксама моцна засвярбела шыя. Можа, не мылася? Або алергія? Не, проста любыя дэмакратычныя і прагрэсіўныя зрухі Кацярына ўспрымала як пагрозу для сваёй улады. Вельмі гэтага баялася. Ужо ў 1792 годзе яна абвесціла вайну Рэчы Паспалітай. У 1793 годзе разам з пакрыўджаным на палякаў прускім каралём яна другі раз падзяліла дзяржаву. А ў 1795 годзе пасля паўстання Касцюшкі цалкам знішчыла яе. Вялікае княства літоўскае, рускае і жамойцкае пасля 500 гадоў існавання знікла з карты Еўропы. Дарагі дзённік, у мяне для цябе сумная навіна. Мы сёння з табой развітаемся. Маё жыццё патанае ў багне, як і жыццё маёй дзяржавы. Адзінае, на што я спадзяюся, што ў Пецярбургу мяне будуць паіць гарачым шакаладам. А ведаеш што, дзённік? Я цябе спалю. А ведаеш чаму? Бо гарэла кароўка, згары і вяроўка. Па выніку, для палякаў дата 3 мая 1791 года стала пуцяводнай зоркай на наступныя 200 год. Дзіўным чынам, гэтая падзея прывяла да знікнення Польшчы, але ў той жа час менавіта яна натхняла патрыётаў праз усё 19 стагоддзя змагацца за адраджэнне сваёй радзімы. Цяпер гэта дзяржаўнае свята ў Польшчы. У Беларусі гэту дату згадваюць крыху менш. Для нашых дзеячоў адраджэння яна не стала настолькі сімвалічнай. Але ўсё адно мы мусім пра яе памятаць. Нашыя продкі з Менску, Бярэсця, Гародні, Рэчыцы, Браслава, Наваградка і іншых гарадоў удзельнічалі ў стварэнні першай у Еўропе і другой у свеце канстытуцыі, віталі яе, хоць яна і адбірала частку іх шляхецкіх правоў. На жаль, верхавенства канстытуцыйнага права для нас, беларусаў, усё яшчэ гістарычная мэта, але ў гэтай справе нам ёсць з каго браць прыклад.